Рада вас вітаць, дарагія сябры, на тэлеканале Беларусь-4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. А вы ведаеце, што ў нас з вами ёсць чароўная рэч, з дапамогай якой мы можам гутарыць з вами, разбірацца ў цікавых тэмах і прымаць вельмі важнае рашэнне. Што гэта за рэч? Адказ літаральна перад вами. Так, сапраўды, гэта тэлевізар. І сёння мы пагутарым пра яго таямніцы. А зараз сустракайце удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Дамініка. Добрый вечер. Мікола. Прывітанне. І Даша. Вітаю вас. Я таксама рада вас вітаць, мае паважаныя міністры у Міністэрстве дзяцінства. І давайте адразу прадставімся, хто з вас, які сёння міністр, калі ласка? Я міністр дзіцячай журналістыкі. Дзіцячая журналістыка – гэта вельмі цікава. Я ўпэўнен, што кожны, хто чытае часопісы, становіцца разумнее. І глядзіць добрыя тэлевізійныя праграмы. Так, Мікола? Даша, калі ласка. Я міністр праграм для дзяцей. Гэта вельмі добра, калі маленькія дзеці могуць глядзець розныя праграмы. Сапраўды, гэта вельмі добра. І Дамініка. Я міністр сувязі з тэлегледачамі і радыёслухачамі. Я мяркую, што ў кожнага чалавека ёсць свая любімая перадача, туды, куды можна дасылаць свае малюнкі і фотаздымкі, напрыклад, як у Міністэрстве дзяцінства. О, дзякуй вялікі, сапраўды. Дарэчы, у нас ёсць тэлеграм-канал Міністэрства дзяцінства, далучайцеся, сябры. Паважаныя міністры, а вы ведаеце, што сёння, 5 мая, ў нашай краіне адзначаецца дзень друку. Дзень, калі сваё прафесійнае свята адзначаюць нашыя калегі з друкаваных СМІ, часопісаў і газет. Якія вы ведаеце газеты ці часопісы? Я ведаю часопісы Матуліна Сонейка, Буся і Вясёлка. Гэта вельмі добрыя часопісы. А я чытала часопіс «Вожык». Ён вельмі цікавы. Вельмі добра тое, што сёння існуе друкаванае слова, якое цікавае сваім чытачам. Але ж наперадзе, мае дарагія гледачы і сябры, міністры, нас чакае яшчэ адно свята, вельмі важнае для нас. 7 мая мы будзем адзначаць дзень супрацоўнікаў радыё, тэлебачання і сувязі. І ў сувязі з гэтым у мяне для вас нешта ёсць. Паважаныя міністры, тэлегледачы, дапамагайце нам. Зараз я вам адкрыю адну таямніцу, а тут яшчэ такая скрыначка вельмі старая. 75-й год напісана. Яшчэ вас не было. 1975, так. Прыглядзіцеся, падумайце, што гэта. Раней не было такіх камер і тэлефонаў. Раней была стужка, на якую ўсё запісывалася. Правільна? Даша бачыла Я такое? такую бачыла ў кіно. Ой, зараз у Міністэрстве дзяцінства можна паглядзець і патрымаць у руках. Мікола? О, а я ведаю, што гэта. Гэта бабіна. У майго дзядулі ёсць стары магнітафон. Гэтую бабіну ўставляюць у магнітафон і слухаюць розныя песні або музыкальныя апавяданні. Вы ўсё правільна мне адказалі. Я вам больш скажу. Гэтыя чароўныя скрынкі належалі вашым папярэднікам, якія даўно працавалі тут, на тэлебачанні у Брэсце. А што, тэлебачанне ў Брэсце такое старое? Міністра, а вы самі як мяркуеце? Колькі гадоў тэлебачання? Гадоў больш, чым мне, гэта дакладна. Але мяркую менш за 100. Я мяркую, гадоў 60 уже ёсць. Раз такія старыя рэчы мы бачым. Так, вы маеце рацыю, трошкі больш. За 60 гадоў таму у нас з'явілася нашае абласное тэлебачанне. Гэта, я вам, сябры, скажу, падзея была фактычна касмічная для нас. Тэлебачанне толькі пачало з'яўляцца, і ў нас ужо з'явілася сваё. За гэтыя гады тэлерадыёкампанія «Брэст» стала сучаснай кампаніяй, вядомай не толькі ў Брэсце ці Брэсцкай вобласці, а нават за межамі нашай краіны. І сёння мы робім вельмі розныя праграмы, у тым ліку і для самых маленькіх гледачоў. А хто самы галоўны на тэлебачанні? Пра тое, хто самы галоўны на тэлебачанні, гэта вельмі добрае і цікавае пытанне, мы даведаемся трошкі
пазней. До речі, Вероніка, а де печатка? О, гэта таксама інтрыга сённяшняй праграмы. Пячатка яшчэ будзе, яна, дарэчы, захоўваецца ў надзейным месцы. Гэтае месца мы пабачым, але каб да яго дайсці, мы пройдзем праз некаторыя таямніцы тэлебачання. Я вас запрашаю разам з нашымі тэлегледачамі ў чароўную вандроўку. Але перш трэба сказаць чароўныя словы. Увага! Камеры, мотор! Паважаныя міністры, распачынаем нашу тэлевізійную вандроўку. Як вы лічыце, якую праграму часцей за ўсё паказваюць? Реклама, прогноз надвор'я. Навіны спорту, телеханка. Вы ўсё правільна кажаце, дарагія міністры. У нас у Брэсцкай вобласці самая папулярная праграма, я маю на ўвазе тая, якая выходзіць часцей за ўсё, гэта навіны рэгіёна. Навіны нашыя гледачы глядзяць 8 разоў на дзень. Я вам хочу прадставіць сапраўдную вядучую навін брэсцкага рэгіёну Тацяну Ліас. Гэта сапраўды вельмі адказная, цікавая праца. І вельмі прыемна, што жыхары Брэсцкай вобласці першымі даведваюцца о падзеях менавіта ад нас. Гэта студыя, у якой я працую, гэта стол, за якім я сяджу. А цяпер я хачу запытацца, хто з вас хоча паспрабаваць сябе ў ролі вядучага навін. Можна я? Канешне, запрашаю. Микола, Да. трэба сесці трошки ўлева, па праву рукавы і гачная. Добрый день, меня зовут Миколай, и у эфиры навіны рэгіёна. І сёння я вам раскажу пра апошнія падзеі, якія адбыліся ў Брэсцкай вобласці. Паважаныя міністры, а яшчэ я хочу звярнуць вашу увагу на гэтага прыгожага вядучага прагноза надвор'я. Гэта нейравядучы, і ён такі ў краіне адзін. Привет, Аня, Богдан. Мы хотим познакомиться с самым незвычайным ведущим у Беларуси. Вітаю, сябры. Як справы? Справы выдатна. А якое надвор'е чакаецца ў міністэрстве дзяцінства? Наперадзе лета, час адпачынку, будзе сонца. З неба будуць падаць цукеркі. І ў кожнага будзе добрый настрой. Дякую, Богдан. Калі ласка. Да сустрэчы! Да сустрэчы, сябры. Вы ведаеце, што тэлебачанне гэта не толькі выдатнае відэа, але яшчэ і добры гук. Правільна, за добры гук адказны гукарэжысёр, без якога не абыходзіцца аніводная праграма міністэрства дзяцінства. Так, Роман? Так, зараз я працую над праграмай міністэрства дзяцінства. А гэта што такое? А гэта гукавая дарожка. Гук, які вы бачыце. Это вы музыку для Министерства детства выбираете? Так, я і мои калегі. Роман, скажыце, а ці могуць нашыя міністры зараз паспрабаваць, як сапраўдныя супрацоўнікі тэлебачання, начытаць тэкст і паглядзець, як гэта робіцца? Так, канешне. Хто хоча? Я хочу. Ну, пойдем. Добрый день, дорогие сябры. Меня зовут Даша, и я передаю привитание усім детям Брэсцкай вобласці. Жадаю добрага настрою, поспехаў в учобе и здзяйснення мар. Паважаныя міністры, калі вы сёння ішлі на пасяджэнне міністэрства дзяцінства, скажыце, вы заўважылі надпіс над уваходам? Так, заўважылі. Ён вялікі, здалёк відаць. Побач, сцягі прыгожыя. Там было написано телерадиокомпания «Брест». А гэта значыць, што тут ёсць не толькі тэлебачанне, але і радыё. І зараз я вам прадстаўлю сапраўдную вядучую прамога эфіру радыё Брэст Вольгу. Вольга, прывітанне. Прывітанне! Мы рады, што сёння у вас ёсць магчымасць паглядзець, як праходзіць наш прамы эфір, што мы расказваем нашым радыёслухачам і як мы адказваем на іх пытанні. І сёння мы будзем адказваць і на вашы пытанні. Вы гатовы? Так. Хацеце паспрабаваць? Так. Привитание, сябры!
Меня зовут Доминика. Вы слухаете Радио Брест. Будьте разом з нами. Я записываю прывітанне сябрам у лукацеху. А як яго можна перадаць сябрам па радыё? Телефоны для сувязі з нашымі радыёслухачамі гэта нумар вайбера 399 0011. Таксама ёсць Instagram Радыё Брест. Да сустрэчы на нашым прамым 104,8 эфіры, сябры. Прывітанне, паважаныя міністры. Привет! Вельмі рада вас бачыць. Як ваше ўражанне ад работы тэлерадыёкампаніі Брест? Мне вельмі спадабаўся прамы эфір на радыё. Так. Мне ёсць нецікавае ўражанне. Якое? Тэлездымкі займаюць вельмі многа часу, і гэта вельмі складана. Але цікава. Так. А мяне ўсё ўразіла. Я вас добра разумею. Гэта так захапляльна адкрываць для сябе тэлебачанне, асабіста даведацца, як яно працуе, ну і пазнаёміцца з камандай. Алена Івановна, але ў нашага міністэрства дзяцінства ёсць вельмі сур'ёзнае, вельмі важнае пытанне да вас, якое міністры задавалі на пачатку нашага сённяшняга пасяджэння. А хто ж самы галоўны на тэлебачанні? Вельмі добрае пытанне. Я ўжо даволі даўно тут працую, творчы шлях вельмі цікавы, багаты, вядучая, аўтар праграм, зараз кіраўнік. Дык вось за гэты час я зразумела, што на тэлеканале «Беларусь-4 Брест» ёсць і будзе галоўным наш тэлеглядач. Менавіта для яго мы працуем. Скажыце, нам абяцалі паказаць нейкую сапраўдную тэлевізіённую скарбніцу. Мы вырашылі, што яна павінна ў кабінеце дырэктара знаходзіцца. Мы былі ў скарбніцы Дзеда Мороза. Там захоўвались падарункі і малюнкі, а ў вашай скарбніцы мы яшчэ не былі. У нас таксама ёсць тое, чым мы вельмі даражым. Я ўжо казала, што галоўным на тэлебачанні з'яўляецца наш тэлеглядач. Дык вось, гэта тэлевяршыня, залатая, цяжкая. Яна вельмі цяжкая. Кожная ўзнагарода, якую мы атрымліваем, гаворыць пра тое, што мы сваю працу робім вельмі добра, і галоўнае, нашы праграмы глядзяць і любяць. Паважаныя міністры, вы запытваліся, а дзе ж пячатка міністэрства дзяцінства? Дык вось пячатка і рашэнне захоўваюцца ў кіраўніка тэлерадыёкампаніі Брест. Алена Івановна, вельмі папросім вас нам дапамагчы. Нам неабходна прыняць рашэнне, гістарычнае рашэнне, тэлевізійнае рашэнне. Вы нам дапаможаце? З вялікім задавальненнем. Міністры, якія вынікі сёння мы з вамі зробім? Тэлебачанне – гэта мастацтва. Тэлебачанне працуе для тэлегледача. Быць супрацоўнікам тэлебачання і радыё вельмі адказна і цікава. Калі ласка, знаёмцеся з вынікамі нашых міністраў і калі згодны, стаўце свой подпіс. Так. Згодна. Гістарычны момант. Рашэнне ухвалена ганаровым дырэктарам тэлерадыёкампаніі Брест. Гатова. Алена Івановна, дзякую вам вялікі за тое, што сёння нам дапамаглі прыняць такое вельмі важнае, вельмі сур'ёзнае рашэнне для нашага міністэрства дзяцінства, ну і, безумоўна, за тое, што пазнаёмілі нас з сапраўднай тэлевізійнай скарбніцай. Дзякую вам вялікі. Дзякую вам за прыемны час. Да сустрэчы, калегі, у эфіры. Да сустрэчы! А мы нашых тэлегледачоў яшчэ чакаем на чытанку. Дарагія сябры, сёння мы ўжо казалі пра тое, што быць супрацоўнікам тэлебачання і радыё вельмі адказна і вельмі цікава. А я вам больш скажу, быць тэлегледачом таксама вялікая адказнасць. Чаму? Даведаемся з верша Міколы Маляўкі пра мядзведзя, тэлевізар і мёд. Падарылі суседзі тэлевізар мядзведзю, не абы які, новы, ды яшчэ каляровы. Акуляры надзеў імяніннік мядзведь. І не есць, і не спіць, тэлевізар глядзіць. Узарэчаў у лес, сам, здаецца б, залез. У духмяны маліннік, як-ніяк імяніннік. Не шкадуе, мядзведь, дзякуй, ёсць што глядзець. Як у казцы ўзнік, на экране чайнік. Пчолкі лётаюць блізка, а пад яблыняй міска.
бачыць поўнае мёду, чэрпа, еш у ахвоту. І мядзведь згаладалы моцна лапай ударыў па блакітным экране. Думаў, мёду дастане. Божа, што нарабілася, шкло на друзкі пабілася. Ні малінаў, ні мёду, ні акенца ў прыроду. Супакоіўся ледзь, смокча лапу мядзведь. І цяпер, хоць не радуе, часам слухае радыё. Вось такі верш пра мядзведзя, тэлевізар і мёд. Я спадзяюся, сябры, што вы зразумелі. Быць тэлегледачом – вялікая адказнасць. Трэба тэлевізар глядзець правільна, карысныя і цікавыя праграмы, такія, напрыклад, як Міністэрства дзяцінства. І тады тэлебачанне будзе вам прыносіць толькі асалоду. Мы ж з вамі сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале «Беларусь 4 Брэст». Да сустрэчы!